Сёння ў праграме сустрэча з даўнішняй алібабкай Басяй. Старонка для аматараў гісторыі кінамастацтва. І нават некалькі блокаў відэанавінак апошняга месяца. Добры вечар. Вітаем усіх нашых сяброў. Балет і ўвогуле класічнае мастацтва рэдка гасцюе на відэапаліцах. Аднак уражанне, што недзе за мяжой, у Аўстраліі там ці ў Амерыцы, гэтага таксама не існуе, зусім невернае. Опера, сімфоніі, балет гэта элітарнае мастацтва. А вось старое добрае танга, станцаванае Аль Пачына ва ўсім вядомым кінафільме, аднавіла яго папулярнасць у свеце, нават і тут, у нас. Магчыма, супер Арнольд пазайздросціў дробненькаму Пачына. Магчыма, захацеў спарадзіраваць таго, магчыма, нешта яшчэ. Аднак у сваім апошнім фільме ён таксама танцуе вечнае танга. Увогуле, славуты рэжысёр Джеймс Кэмерон нібыта закахаўся ў Шварцэнегера, за плячыма ўжо тэрмінатары, першы і другі. Магчыма, сам Арні вярнуўся да найбольш паспяховага тандэма, таму што апошні кінагерой Макцірнана аказаўся не такім ужо суперкасавым. Вось і ўбачыў свет новы кінатвор Кэмерона Шварцэнегера пад назвай «Праўдзівая мана». Ни хрена себе! Каля 10 гадоў таму з Конана і, зразумела, з тэрмінатара, робота-ліквідатара пачалася гучная гісторыя Шварцэнегера. Усёй сваёй персонай ды і творчасцю ён канкрэтна ўвасабляе шырока вядомае прыслоўе, што дабро павінна быць з кулакамі. Выключэннем з гэтага правіла быў толькі што першы тэрмінатар, дзе Арнольд увасабляў зло. Аднак у другой серыі рэжысёр і сцэнарыст Джэймс Кэмерон, шырокая слава якога пачалася таксама з «Тэрмінатара», ужо справіў памылку, і адмоўных роляў у героя Арні больш не было. Джэймс Кэмерон здымае свае фільмы дзесьці раз у 2-3 гады. Акрамя шварцэнегераўскіх баек у яго толькі две значныя стужкі: «Чужыя» і «Бездань». За такі тэрмін ён паспяхова вывучае кан'юнктуру і выдае на гара кожны раз нешта новае, чаго не знайшлі шматлікія паслядоўнікі. Ужо даўно не было працягаў славутага серыяла пра Джэймса Бонда. Вось дуэт Кэмерон — Шварцэнегер і вырашыў пагуляць у агента 007. Толькі што яшчэ круцей, яшчэ гумарыстычней. Назіраючы усім агенцтвам за жонкай, якая ледзь не змяніла мужу з нейкім альфонсам, герой Шварцэнегера трапляе ў бойку з тэрарыстамі, што пагражаюць узарваць усе ЗША крадзенымі савецкімі атамнымі бомбамі. Сюжэт не новы, нават традыцыйны бондаўскі. Але ж, як і заўсёды, уся справа ў тым, як гэта зроблена. Гэты фільм можна вызначыць як галоўную камерцыйную відэападзею апошняга часу. Ну а зараз мы звернем вашу ўвагу на нешта зусім іншае, нават супрацьлеглае. Спадзяюся, аматары элітарнага кіно здагадаліся, што гэта старонка менавіта для вас. Сёння яна будзе прысвечана класічнаму нямецкаму кінематографу. Што характэрна для нямецкага кіно першай паловы XIX стагоддзя? Фармальныя эксперыменты. Кінаэкспрэсіянізм сцвярджае: уяўленне — вось сапраўдная рэчаіснасць. Галоўнае не сюжэт, а мастацкі вынік. Мастакі экспрэсіяністы прыйшлі ў кіно ў якасці сааўтараў рэжысёра і сцэнарыста. Узоры — гэта «Кабінет доктара Калігары» Вінэ і «Насферату» Мурнау. У звыклыя жанравыя схемы ўключаюцца незвычайныя персанажы з парушанай псіхікай, дзякуй доктару Фрэйду. Гэта першае ўварванне на кінаэкран звар'яцелых вучоных, маніякаў, вампіраў і гэтак далей. Ужо ў 20 пачаліся тэхнічныя пошукі, дынамічны мантаж. «Апошні чалавек» Мурнау — фільм аднаго акцёра Эміля Янінгса, амаль без тытраў. Там упершыню ў нямецкім кіно лётаючая камера аператара Карла Фройнда. Менавіта «Апошні чалавек» меў вялікі поспех у ЗША, а пасля гэтага Галівуд пачаў забіраць зорак нямецкага кіно: Марлену Дытрых, Грэту Гарбо, Эміля Янінгса. Нават зробленыя ў часы нацызма фільмы Хельмута Койтнера, які рабіў так званае беспартыйнае кіно, сталі кінакласікай. Яго паэтычны рэалізм і тонкае даследаванне чалавечых пачуццяў рэзка кантрасціравалі з нацысцкім прапагандысцкім кіно і нязначнымі забаўкамі тых часоў. Федэрацыя беларускіх кінаклубаў адчыняе восеньскі сезон з дапамогай Інстытута Гётэ і нямецкага пасольства і запрашае ўсіх, хто цікавіцца гісторыяй кінамастацтва, на прагляды. Гэтыя прагляды адбудуцца ў Мінскім палацы прафсаюзаў з 17 па 20 лістапада. Распачне праграму легендарны фільм Роберта Вінэ «Кабінет доктара Калігары» вытворчасці 20-го года. Потым нашы гледачы упершыню убачаць две работы Хельмута Койтнера. Першая — «Раманс у міноры» 43 -го года і другая — «Под мостами» 45 -го года вытворчасці. А завершыць праграму ў нядзелю 20 лістапада тая самая работа Мурнау «Апошні чалавек» вытворчасці 25 -го года, з якой пачалася міграцыя нямецкіх зорак у ЗША і якая карысталася сусветным поспехам. Зараз вы бачыце урывак з «Дракулы» Брэма Стокера «Насферату», што зняў той самы Фрыдрых Мурнау яшчэ за 70 гадоў да «Эксперыментаў» Франсіса Форда Копалы. Сярод шматлікай камерцыйнай музычнай відэаплыні прыемна заўважыць нешта такое, што чэрпае сілы з вытокаў. Добра ці дрэнна гэта атрымліваецца, але ж паралелі наяўныя. А зараз займемся звычайнай справай і паглядзім, што цікавага знайшлося сярод відэанавінак. Вам что-нибудь понадобится, спрашивайте, не бойтесь. Мы рекомендуем вам посетить выставку Альберта Шпеера и Арку Победы. Война закончилась много лет назад. Мы просим вас, дайте нам возможность показать искренность наших намерений. Похоже, все хотят окончания холодной войны. Нават відэанавінкі працягваюць германскую тэму. Антыутопія «Радзіма» «Фатерлянд» будуе фантастычную карціну света і спрабуе запытацца, а што б было, калі Трэці рэйх не рухнуў у 45-м? І адказвае. Таталітарны рэжым Гітлера разбураўся бы паступова. Вось у такіх умовах і дзейнічае герой Рутгера Хауэра, афіцэр германскай паліцыі, які разам з амерыканскай журналісткай высвятляе факты, што абвінавачваюць нацызм, таму што ў адпаведнасці гэтай антыутопіі Нюрнбергскага працэсу яшчэ не было. А что это? Ужасное преступление было совершено. С тех пор гестапо постепенно убирало свидетелей. Только я остался. У меня есть доказательства того, что произошло. Гэты фільм таксама пра сыноў і дачок цемры, але ўжо ў зусім фантастычным, казачным варыянце. З гэтай карцінкі не цяжка здагадацца, што гаворка тут ідзе пра неўміручых вампіраў. Зразумела, што яны бываюць не толькі злыя, але ж яшчэ і добрыя, не пазбаўленыя нават бацькоўскіх пачуццяў. Князь цемры бароніць дачку ад сваіх шматлікіх падапечных. Толькі што на сценках тамашніх дэкарацый не напісана, што ўсё гэта адбываецца ў Румыніі, якая болей за ўсё знакаміта ў свеце сваім Чаушэску ды вечнымі вурдалакамі. Пусть они умрут. This one's mine. Он мой. Нет, You will be my first victim. Ты будешь моей первой жертвой. Catherine, my blood. Кэтрин, моя кровь, используй ее. Слушай, да как же тебя убить, а, мистер Грис? Я привык к боли. А вот тебе терять гораздо больше, чем мне, да? Ну хорошо, приготовься получить еще. Так, герой гэтага фільма падае з вышыні і памірае. Але ж зараз вы ўбачыце, як працуе фантастычнае прыстасаванне па мянушцы Кронас, якое вынайшаў старажытны алхімік, якое ажыўляе і дае сілы жыць вечна, няхай і не ў зграбным абліччы. Акрамя таямніцы, надзвычайных падзей, у гэтым фільме ёсць сур'ёзныя развагі пра маральны бок навуковых вынаходак, плюс наяўная таленавітасць стваральнікаў, вынік, некалькі прызоў і поспех на апошнім фестывалі фантастычных фільмаў у Трыесце. Аматары жахлівых апавяданняў, спадзяюся, добра ведаюць гэты доўгі серыял. Некалькі знакамітых кінарэжысёраў, Роберт Земекіс, Уолтер Хілл і іншыя, шукаюць маладыя таленты, прадзюсіруюць іх творы і даюць магчымасць практыкантам-рэжысёрам здымаць сусветных кіназорак. У гэтым серыяле каго толькі не было, ад Шварцэнегера і Цімаці Долтана да супермена Крыстофера Рыва. Звычайна выпуск «Баек са склепа» састаўлены з трох навел, чыі сцэнарыі нярэдка пішуць самі кіназоркі. Я всегда слишком рано встаю. Тебя не так-то просто было обнаружить. У тебя что, совсем мозгов нет? Может быть, так-то лучше. Фортепиано. Ах, да, фортепиано. Think of it as my tour bus, baby. Скажем так, это мое особое представление, дорогой. I kind of like you. Ты знаешь, ты мне нравишься. I think I will take you up on breakfast after Мне all. кажется, в конце концов, я все-таки тобой позавтракаю. Нешта даўно не здымалася дарагіх кінастужак так званага класа А на тэму фантастычных падарожжаў на іншыя планеты чужых галактык, на тэму кантактаў з іншымі цывілізацыямі. Прычым без ніякіх таямнічых прадчаканняў і нейкіх недамолвак, ці то НЛА было, ці то ўвогуле прыснілася нешта. Тут вас чакае амаль рэчаіснае падарожжа ў іншыя сузор'і і нават разгадка таямніцы егіпецкіх пірамід. Нешта такое сагучнае даўняй дакументальнай стужцы «Успаміны пра будучыню», дзе былі сабраны сляды іншых цывілізацый на зямлі. Здымаць знакамітых Курта Расела і Джеймса Спейдера даверылі еўрапейскаму Рональду Эмерыху, які ў сваім «Месяцы 44» быў пазбаўлены магчымасцей, што дае вялікі галівудскі бюджэт. В использовании атомов. Что ты собираешься сделать? Не надо было вам открывать ворота. Я создал вашу цивилизацию. Теперь я ее уничтожу. Сколько времени осталось до взрыва? 45 секунд. Ты за это заплатишь, урод. Где он? Амаль кожны дзіцёнак чуў казку пра хлопчыка з пальчыка і волата. Яна якраз і стала падставай да гэтай дзіцячай фантастыкі. На двары звычайнай амерыканкі вырас цудоўным чынам велізарны боб, а на такіх бабах, зразумела, жывуць гіганты і волаты. Часам кажуць, што калі вельмі моцна хочацца ў казку паверыць, то ўсё і адбываецца менавіта так, як у той казцы, але ж не заўсёды са станоўчымі вынікамі. Привыкай, потому что туда, куда ты попадешь, ты будешь самым маленьким, ничтожным, бессильным. Ах, вот как. Посмотрим. Ты еще не знаешь, что такое Джек. Люди не такие, как ты думаешь. Попался? Зараз вы глядзіце 52 выпуск перадачы «Ведзьма не ведзьма». Гармония совершенства. Компьютеры Стратум. Фірма «Лювал». Оптовый, дробнооптовый и розничный продаж столового посуду ведущих фирм Франции, Италии, Бельгии. Фирма «Лювал». Масс. Он, конечно, и в Африке масс. Но самый дешевый у фирмы «Капас». Всегда в наличии на стоянке в Минске любые модели. Телефон 39 40 67. Фирма «Наше дело» предлагает спальные гарнитуры производства Италии по доступным ценам. Классический стиль в сочетании с современным дизайном – особенность коллекции 1994 года. Звоните по телефону 23 80 26. Сябар нашай перадачы і афіцыйны прадстаўнік кампаніі Леві Страус на Беларусі, фірма Кіко Інтэрнэшнл, які заўсёды нагадвае, што сапраўдны Левайс толькі ў гандлёвым доме на Нямізе. І вось у якасці вандроўкі па дзікаму захаду відэапаштоўка ў стылі кантры рок-н-рол. Sometimes I'm feeling wicked and I wanna sneak around. I sneak up from behind you, baby, while you're out on the town. Now if you don't take me with you, I might catch you in the act. You can't run and hide and keep your alibis intact. Nobody tells me what to do. I don't love you 'cause I have to. I love you 'cause I want to. I love you 'cause I want to. Now this just ain't some game we play, so better straighten up. I ain't doing this for my health. I'm doing it for love, love. Hey, hey. I love you 'cause I want to. I love you 'cause I want to. But life is an adventure and I just can't get enough. Love can be so simple, it don't have to be so tough. I could be anybody's sweetheart, anybody's girl. I could marry me a rich man, sail around the world. But I think I'd stay right here with you, 'cause I never do nothing I don't want to. I love you 'cause I want to. I love you 'cause I want to. I love you 'cause I want to. I love цяпер вашай увазе прапануем другі блок відэанавінак, што склаўся па большасці з крымінальных фільмаў. Черт. Ну давай, ублюдок, ну давай. Славуты спецыяліст па жахлівых байках «Чарнакніжнік 2», «Паўстаўшы з пекла 3» і гэтак далей яго рук справа Энтоні Хікакс вырашыў паспрабаваць свае сілы на іншых нівах. Для апошняга фільма ён абраў чыста крымінальны сюжэт. За скарбам памёршага ў турме дзядулі палююць амаль усе героі: і турэмшчык, і былы зняволены, і прыгожыя бэйбі-цацкі. Усё нядрэнна, аднак у жахах Хікакс быў сярод самых першых, а ў крымінале так, сярод шматлікіх. Она сказала, что вы попали в автомобильную катастрофу? Да. Не повезло. Но это ненадолго. Да? Да. Я получу страховку и сразу отправлюсь в Чикаго на операцию. Ты знаешь, чего я жду больше всего? Чего? Снова видеть. Ну, это шутка, конечно. Я просто хочу снова увидеть Розу. Она правда красивая, Ли? А ну, деньги, деньги, быстро. Давай, давай, набивай мешки, быстро. Цяжка пазнаць схуднелага палюбоўніка з дзікай архідэі ці 9,5 тыдняў Мікі Рурка у гэтым каўбойска-крымінальным фільме. Увогуле, роляў аналагаў FTW у яго таксама шмат. Гэта і «Год дракона», і «Прыгажун Джоні» і так далей. Два галоўных амплуа Рурка, палюбоўнік і крымі-герой, у чарговы раз спалучыліся тут. Ён закахаўся і спрабуе выхаваць і абараніць сястрыцу крутога злодзея. Але ж не заўсёды добрыя намеры прыводзяць да лепшых вынікаў, сцвярджаюць стваральнікі фільма. Пошла, пошла. FTW. Да. Это мои инициалы. Фрэнк Т. Уэллс. Кто бы мог подумать, что «Fuck the world», весь мир дерьмо, будет означать Фрэнк Т. Уэллс. Рад познакомиться. И я рад. У тебя имя есть? Меня зовут Скарлетт. Что делать с Трэвисом? Его придется убить. На канец 80-х сярод незалежных амерыканскіх рэжысёраў выдзелілася імя Гэса Ван Санта. «Аптэчны каўбой» і «Мой любімы штат Айдаха» фільмы, што атрымалі шмат узнагарод і знакамітасць. З гэтай плыні з'явілася і стужка «Хто забіў немаўлёнка Ісуса» Дагласа Стівена Боргі. Гэткае своеасаблівае спалучэнне стылістыкі элітарнага кіно з, на першы погляд, звычайнымі крымінальнымі гісторыямі. Доказ таго, што каб зрабіць нешта цікавае і глыбокае, не заўсёды патрэбны гіганцкія дэкарацыі і великабюджэтныя трукі. Ты можешь отдать свое тело, но остальное... Мы останемся в живых, как ты думаешь? Мы перехитрим твою старуху? Человеческая жизнь – штука очень нежная, но деньги очень помогают тому, чтобы все забыть. здоровы, Ваша честь. Вы говорите как здоров, и вы похожи на здорового, но все, что вы говорите, это какие-то иллюзии. Я бы вам с удовольствием поверил, если бы у вас были свидетели. Ну а счета, вот, счета, каждая среда в отеле «Шантеклер». $357, $344. Миссис Риордан, Ваша честь, я пошла в этот отель «Шантеклер», и у меня есть письмо от управляющего, где он пишет, что он никогда меня не видел. Я не та Лина Риордан, которая туда приходила. Тогда кто же приходил? Я, наверное, раз или два использовала эту кредитную карточку, потом потеряла ее, но заметила только несколько дней назад. Я позвонила в компанию, они присылали. Зноў сустрэча з Джеймсам Спейдерам, героем нашумелага ў свой час фільма «Секс, мана і відэа». Гэты крымінал можна палічыць нават за другую серыю знакамітай відэаманы. Праўда, замест парушанасці псіхікі героя тут вар'ятка, яго каханая. Ну а калі прыгожая жанчына яшчэ і вар'ятка, чакае ўсяго магчымага і немагчымага. Детей, украла мой дом. Теперь она манипулирует вами, мистер Риордан, достаточно. Да убери ты лапу, мать твою. Предупреждаю вас, сэр. Да идите вы к такой-то матери, а? Ну, хорошо. Продолжайте. Будьте осторожней. Вы не представляете, с кем вы здесь имеете дело. Она лжет мне, потом другую ложь рассказывает вам. Я могу пройти детектор лжи. Да, конечно, и пройдет, наверное. Она машина, она сама машина. Я машина, на которой ты женился. Я женился на женщине, которую я любил. Когда-нибудь все это будет мое, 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 мое. Описанная проблема вышла из-под контроля. Да, Борис Николаевич, нам нужна помощь. Я могу рекомендовать человека, которого я встретил в прошлом месяце на международной конференции. Он уже встречался с Каналией, когда Каналия был в Америке. Он его знает. Я выражусь очень ясно. Может он нам помочь с Канальей? Да, Борис Николаевич. Он именно тот человек, который нам нужен для этой работы. Я не знаю, какой вы родственник, вероятно. Спадзяюся, што ўжо паліцэйскую акадэмію прадстаўляць каму-небудзь зусім не патрэбна. Адзначым толькі, што нечаканыя прыгоды акадэміянтаў адбываюцца ў Маскве, дзе глава расійскай мафіі з дапамогай камп'ютарных вынаходак збіраецца завалодаць усім светам. Але ж справа не ў сюжэце, а ў тым, як амерыканцы ўспрымаюць знакаміты нам да хваробы славянскі, расійскі каларыт. Так, Колбери, что вы здесь делаете? Идите сюда, сэр, немедленно. Ну? Быстрее, пока он нас не увидел. Уходим. Канали, канали. К нему подсел человек. Я знаю, сэр, я знаю. Не двигаться, полиция. Вы под арестом. Что вы делаете? Арестовываем вас. Он мой, я его арестовал, я. Як і звычайна, з самымі апошнімі навінкамі аматараў музычных кампактаў пазнаёміць магазин «Проспект». Добрый вечер, друзья. Меня зовут Павел, я, как обычно, представляю музыкальный магазин «Проспект», который находится в Минске на проспекте Скорины, 83, недалеко от станции метро Академия наук. Сегодня я хотел бы познакомить вас с некоторыми новинками, поступившими к нам в продажу за последнюю неделю. По традиции начну с отечественной музыки. Для поклонников отечественной популярной музыки мы можем предложить два новых диска Натальи Ветлицкой «Плейбой» и «Посмотри в глаза», а также новый альбом группы «А-студио» «Солдат любви». Поклонникам творчества Бориса Гребенщикова и группы «Аквариум» рад сообщить, что на фирме «Триарий» вышло на компакт-дисках 4 альбома этой группы «Табу», «Треугольник», «День серебра» и «Дети декабря». Один из них «Табу» уже появился у нас в продаже, а остальные три, я думаю, появятся в ближайшее время. Порадовали в этом году своих поклонников ветераны мировой рок-сцены Эрик Клэптон, Джо Кокер и Брайан Фэй. Три их диска 1994 года уже появились у нас в продаже. Для тех, кто любит приятную легкую электронную музыку, рад предложить новый диск группы «Альфавиль» 1994 года, а также двойной диск с записями лучших композиций Фрэнка Дювала. Для любителей хорошо потанцевать и отдохнуть под веселую современную музыку Мы можем предложить два диска с записями лучших хитов 1994 года, а также новые альбомы групп Pet Shop Boys, Диско 2, Армия любовников. Для тех, кто любит музыку техно, имеется в продаже диск 1994 года группы Basic Enemy. Для поклонников тяжелого металла также имеются новинки. Это диск 1994 года группы Accept, Death Row и группы Helloween. В заключение хочу представить вам диск с записями концерта 1994 года в Лос-Анджелесе трех грандов мировой оперной сцены Паваротти, Доминго и Каррерас. Ну что ж, я напоминаю вам, что мы работаем без выходных и без перерывов на обед. Рады принять ваши предварительные заказы, слушать хорошую музыку вместе с нами. До встречи. Сённяшнюю відэамузычную старонку прысвяцім польскай спявачцы, якая выйшла на сусветную арбіту, набыўшы папулярнасць у Брытаніі і Амерыцы. Гэта будзе прыгожая і чароўная Бася. Come to me and cry. I know, I know, I know it's not easy. Your heart is aching, but so is mine. Oh, so is mine. How can I tell you why? For so long, so long, so long I've been thinking. Now I know I can live a lie, can live a lie. They say true love lasts forever. If we want it, there will be waiting a second chance, baby. But now we need time, time to learn, time to understand where we went wrong. 'Cause I feel so strong, we are cruising, cruising, my baby. A second chance, baby. But now we need time, time to learn, time to understand. Аматары музыкі старэйшага пакалення добра памятаюць прамыя трансляцыі з міжнароднага фестываля песні ў Сопаце ў 70-е гады. На падпеўках еўрапейскім зоркам і зорачкам у часы канцэртаў стаялі сціплыя вакалісткі з ансамбля «Алібабкі», сярод якіх была і гераіня гэтай старонкі. Бася Чэшалеўска нарадзілася ў невялічкім гарадке Явожна, побач з Кракавам. Вучылася на фізічным факультэце Ягелонскага універсітэта і спявала ўвесь час. З «Алібабкамі» яна была на гастролях нават у Мінску. Бася аказалася самай удалай са сваіх калежанак па групе ў сэнсе творчай кар'еры. Яе заўважылі амерыканскія прадзюсеры. У 80-м у Чыкага яна запісала некалькі песен і вельмі спадабалася фірме «Бронза». Потым у Лондоне яна пазнаёмілася з групай Мэт Біанка і стала спяваць у гэтым калектыве. Потым пачынае сольную кар'еру і падпісвае кантракт з фірмай «Эпік». Зараз яна жыве ў Чыкага. Некалькі яе праграм карыстаюцца поспехам у ЗША. А ў Польшчы ёю ганарацца. Нават маладыя рок-фанаты успамінаюць яе спевы ў гурце «Перфект». Аднак яе поспех гэта сплаў джаза і музыкі соул, камфортныя мелодыі для кожнага густу і ўзросту. Нарэшце застаўся апошні блок відэанавінак з прынцэсамі, каралеўнамі і хлопчыкамі Макалеямі Калкінамі. Маргарита де Валуа, ты согласна? Именем Отца и Сына и Святого Духа объявляю вас мужем и женой. Неўміручыя раманы Александра Дзюма, зразумела, карыстаюцца поспехам сярод чытачоў і натхняюць рэжысёраў да сяго часу. Тыя экранізацыі за ўсё цікавейшыя, калі робяцца на ўласнай радзіме Дзюма у Францыі. «Каралева Марго» выйгрывае некалькі парадкаў у нязграбных галівудскіх «Трох мушкецёраў». Яе зняў малады Патрык Шаро з Ізабель Аджані ў галоўнай ролі. А вось банк «Мост», які фінансуе знакаміты тэлеканал НТВ, стаў рабіць афіцыйныя відэанабыткі апошніх галівудскіх і еўрапейскіх фільмаў. З гэтай плыні і з'явілася ў нас «Каралева Марго». Осторожно! Алансон, стреляй же! Стреляй! Стреляй! Kaseskio ari ipo makanan dagan riskimo somronia lan apo apo tuanto kalo baikasi kalo kadatia. Нет. Знакамітыя Стівен Ры з фільма «Жорсткая гульня» і Фэб Кейтс сталі цудоўным дуэтам у гэтай прыгожай рамантычнай казцы, дзе на пачатак 19 стагоддзя, калі яшчэ не ўсе азіяцкія завуголлі былі каланізаваны, звычайна англійскае дзяўчо абдурыла высокашаноўных арыстакратаў і выдала сабе за экзатычную ўсходнюю прынцэсу. Нешта такое, што нагадвае сучасныя камерцыйныя прыгоды нейкіх акцыянерных таварыстваў. Не молитва. Мэри Бейкер. Я знаю, что вы Мэри Бейкер из Уидериджа. Мне страшно за вас. Мне страшно, что все всплывет. Последствия этого будут ужасны. Аматары класічнага мастацтва з задавальненнем атрымаюць магчымасць убачыць і паслухаць чароўныя танцы пастаноўка Жоржа Баланчына ў Нью-Йорк-Сіці Бэлет і музыку Петра Іліча Чайкоўскага, адным словам, шчаўкунчык на амерыканскай сцэне. Ды яшчэ фільмаваны славутым камедыёграфам Эмілем Ардалінам, ды яшчэ з адзіндомаўцам Макалеем Калкіным у галоўнай балетнай ролі. Фея поприветствовала их и попросила принца рассказать всем о своих злоключениях, когда он был щелкунчиком. Макалей Калкін, як бачым, не кінуў усё на свеце дзеля таго, каб займацца балетам. Ён паспяхова танцуе і ў крымінальных касавых камедыях, нароўні з камедыяй «Адзін дома». Дзіцёнак, акрамя танцаў і забавы, займаецца тут яшчэ выхаваннем уласнага бацькі і яго сяброў-злодзеяў, што абрабавалі банк. І робіцца гэта, як бачым, з песнямі і пляскамі. всех задрожат сердца, и души всех переполнятся страхом. Сегодня ночью сегодня самая страшная ночь. Ну а гэту песню, прысвечаную святкаванню Хэлоуіна, дня ўсіх святых, нябожчыкаў, монстраў з пекла і пачварын, выконвае кінаакцёр Цім Кэрі, што грае тут ролю настаўніка-чараўніка, які працуе таксама ў акадэміі. Аднак не паліцэйскай, а вядзьмарскай. Там рыхтуюць малодзенькіх ведзьмачак, дзеля таго, каб казка працягвалася. Gremlin's gonna mess up every cassette from London to Idaho. April 1st can be fun. New Year's Eve is a bore. But on Halloween, your flesh begins to crawl. Oh, I'm losing control. Hairy, scary, creepy, crawling. На сёння ўсё. Наша эфірная гадзіна скончылася. Застаецца толькі развітацца. Да новых сустрэч у перадачы «Ведзьма не ведзьма». So much larger than life. I'm gonna watch it growing. The place where I come from is a small town. They think so small, they use small words. But not me, I'm smarter than that. I worked it out. I've been stretching my mouth to let those big words come right out. I've had enough, I'm getting out to the city, a big, big city. I'll be